і ўнука Владзімір Дубоўка. Недзе далёка у вёсцы маленькай век дажываў свой дзедка старэнькі. Старасць не радасць, сядзе абедаць, ежа льецца з лыжкі ў дзеда, пазалівае чысты абрус так, ён і заціркай, ён і капустай. З гэтай прычыны дзеда старога есці саджалі каля парога. Там ён і снедаў, там і абедаў, там ён з унукам меў і бяседы. Дзедаў унучак, мамін сыночак, ножык узяўшы, сеў у куточак. Нешта майструе, нешта складае, будзе, напэўна, цацка якая. Маці пытае: «Любы сыночак, што ж ты майструеш, сеўшы ў куточак? Што ж гэта будзе? Скрыначка быццам?» «Будзе, матуля, гэта карыца. Калі пастарэеце з татам абое, вас не прымуе есці з сабою. Каля карыца вас пасаджаю, поснай заціркі паналіваю». Тата на маму, мама на тату глянулі моўчкі. Хто ж вінаваты? З гэтага часу дзеда старога больш не саджалі каля парога. Так як усюды, у кожнай сямейцы разам з сабою далі яму месца. Казачка гэта вельмі старая, ходзіць па свету з краю да краю. Хто пра яе і забудзецца можа, унучак маленькі зноў дапаможа. Ён пачытае, хоць ведаюць людзі, але напомніць лішнім не будзе.